Вітаю! Ви глядите штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіта Краўцова на мінулым тыдні выконвала аэравыведку пазіцыі ворага і па выніках карэктавала мінамётны разлік. Таксама пілоты БПЛА выконвалі скіды самаробных боепрыпасаў з дрона прама па выяўленых цэлях. У выніку паспяховай працы былі знішчаны бліндажы ворага разам з жывой сілай. На дадзены момант забаронена публікацыя будь-якіх вынікаў працы БПЛА. Пры першай магчымасці усе фота і відэаматэрыялы працы з'явяцца ва ўсіх сацыяльных сетках палка. Артылерыя і агнявая падтрымка батальёна Літвін працягвае працу на паўднёвым накірунку фронта. За тыдзень знішчана 3 бліндажа і БМД-3. Страты ворага пацверджаны. Батальён Волат на мінулым тыдні аказваў падтрымку контратакуючых дзеянняў на бахмуцкім накірунку. Працавалі АГС, браўнінгі, кулямёты і ПЗРК. ВР батальёна працягваюць паспяхова знішчаць ворага. Медрота палка скончыла перападрыхтоўку і аднавіла працу з баявымі падраздзяленнямі палка і сумежнікамі. Страт і параненых на мінулым тыдні няма. Мы апублікавалі разведдадзеныя, атрыманыя ад кадравых вайскоўцаў Рэспублікі Беларусь, якія далучыліся да рэзерва палка Каліноўскага. На першым фота каардынаты месца сустрэчы Лукашэнкі і прапагандысткі Скабеевай. Гэта, як сказала Скабеева, сакрэтнае месца, дзе вырабляюць снарады. Насамрэч, мэта дадзенай паездкі ў Станькава – гэта пусканне пылу ў вочы, для таго, каб паказаць, што нібыта ў дыктатара ёсць вырабніцтва снарадаў для граду. У тэкставым жа дакуменце пазначана месца Асіповічы, дзе вядзецца падрыхтоўка для зберагання ядзернай зброі. Таксама адзначым, што полк набірае кіроўцаў з катэгорыі С. Усе падрабязнасці ў хуткім часе з'явяцца ў нашых сацыяльных сетках. Дасылайце заяўкі ў наш чат-бот з пазнакай «Аўто-С». Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь! Слава Украіне!